тады вот у тыя часы гэта быў недасягаемы. Это такі быў важны начальнік. Усе перад ім дрыжэлі. Это просто цяперашнія людзі это не зразумеюць. Тэлебачанне, прапаганда была, школа, ўсё людзі зразумелі. Яны былі ачмураны этой савецкай прапагандай. Мы маем справу з расійскім КГБ, з людзьмі, з якіх рукі ў крыві, якія мільёны людзей знішчылі. Мы ведаем, якая іхная палітыка. І гуляць з імі ў паддаўкі – это самого себе закапаць. Калі б я, скажем, попробовал перасячы мяжу, мне просто забілі б і все. І такі быў расказ вусны Лукашэнкі. Вусны. Сёння ў студыі Беларускай службы польскага радыё легенда беларускага адраджэння, кіраўнік КХП БНФ Зянон Станіславович Пазняк. Добрый дзень. Добрый дзень. Спадар Зянон, мы з вами сустракаемся якраз напярэдадні 35-й гадавіны надання дэкларацыі пра дзяржаўны суверэнітэт канстытуцыйнага статусу. Вы былі не проста сведкам, вы былі актыўным удзельнікам гэтых падзей. І раскажыце, калі ласка, што адбывалася, як гэта праходзіла, як на фоне путчу ў Маскве і такой няпэўнасці камуністычнай большасці ў Верхоўным Савеце 12-го склікання, як удалося ўсё ж такі зрабіць тое, што вы зрабілі? Удалося зрабіць тое, што зрабілі, таму што мы былі гатовы да этого. А надарыўся час, і калі б у нас не было гатовасці, не было б арганізацыі, не было б плана, не было б людзей, ну то разгубіліся б. Але мы ад самого пачатку, як толькі ўтварылі фронт, пра гэта думалі, і таксама ў Верхоўны Савет, калі трапілі, мы думалі, як вярнуць незалежнасць. У 90-м годзе ўжо ў траўні, это вот літаральна праз месяц, як мы апынуліся ў Верхоўным Савеце, мы ўжо падрыхтавалі дэкларацыю аб суверэнітэце. Я яе зачытываў з трыбуны, камуністы сядзелі ў мёртвай цішыні. Для іх гэта было настолькі дзіўна, што яны не ведалі, што гаварыць. Ну, конечно, галасавалі, яно не прайшло, это зразумела. Але ўпершыню яны пачулі, што, панове, Беларусь павінна быць незалежнай. У гэтым наша будучыня, наша існаванне. Інакш нічога не будзе. Ну, тады ніхто этого не спадзяваўся, але падзеі пачалі развівацца такім чынам, што яны вымушаны былі гэтым таксама зацікавіцца. І гэта было звязана з тым, што у Маскве пачаўся канфлікт паміж рознымі камуністычнымі групоўкамі. Адна была на чале з Ельцыным, а другая на чале з Гарбачовым. Фактычна, это быў канфлікт за ўладу, але справа вялася аб дэмакратыі. Ну, што, якія з камуністаў дэмакраты, это мы добра ведаем. Але вось гэты момент паспрыяў таму, што ўдалося выкарыстаць час і дасягнуць незалежнасці. Прытым пытанне стаяла так, калі б на дзень спазніліся, то магло быць зусім па-другому. Вельмі важна было тое, пра што я сказаў адразу, што была арганізацыя, была ідэя, былі дакументы падрыхтаваныя, і мы ведалі, што трэба рабіць. А раскажыце, як у прынцыпе гэта ўсё адбывалася? Ну, проста я памятаю таксама тыя падзеі, я памятаю путч, я памятаю тое адчуванне, ну, трывогі, што раптам, да, ўсё павернецца ў іншы бок. І як гэта было ў Верхоўным Савеце на той момант? Ну, это адбывалася такім чынам, што крызіс надыходзіў, эта перабудова нічога не давала. Вось і Гарбачоў адчуваў, што можа згубіць уладу канчаткова, тым больш, што Ельцын быў дастаткова сур'ёзны палітык. Не то, што сур'ёзны палітык, а сур'ёзны апанент. Палітык так сабе. І вось Гарбачоў вырашыў зрабіць такі ход канём. Ён вырашыў заключыць новы саюзны дагавор.
як бы абнавіць Савецкі Саюз. Ну, гэта сакавіцкі рэферэндум, для так. таго, каб гэта зрабіць, трэба было суб'екты суверэнітэту. А іх трэба было неяк, некую ілюзію зрабіць. І таму ў 90-м годзе, дарэчы, неўзабаве пасля таго, як мы аб'явілі аб незалежнасці, зачыталі сваю дэкларацыю, што трэба незалежнасць, Горбачоў рашыў, што план будзе такі. Усе рэспублікі Савецкага Саюза павінны аб'явіць аб сваім суверэнітэце у межах Савецкага Саюза. Таму гэта ўсё умоўна было. Але тым не менш была аб'ява аб суверэнітэце. І вось пасля гэтага усе гэтыя суверэнныя рэспублікі павінны заключыць дагавор аб новым Савецкім Саюзе. Гэты план, ён быў дастаткова вядомы, хаця і не агучваўся. І паявілася дырэктыва з боку Масквы ва ўсе саюзныя рэспублікі прыняць дэкларацыю аб суверэнітэце. І вот уявіце сабе, літаральна праз месяц пасля таго, калі мы аб'явілі, што трэба суверэнітэт, і што ў нас дэкларацыя падрыхтавана, і давайце ў гэтым сэнсе працаваць. Расія прымае гэту дэкларацыю. З Масквы да іх прыходзіць такая дырэктыва. Яны разгубіліся, таму што яны абсалютна, нават слова суверэнітэт не маглі выгаварыць, яны не ведалі, што это такое. І ў іх поўная разгубленасць. Што рабіць? Значыць, усё это на камісію па дзяржаўнаму будаўніцтву быў там такі Леонід Козік, дэпутат, ён ужо не жыве, здаецца. На яго ўсё скінулі, ты давай там што-небудзь сделай. Ты Козік, не знаю, з якого боку до этого подойти, подходит до меня и кажет, что Зенон Станиславович, как что делать? Может, оппозиция нам помогла как бы в этом вопросе? Я кажу, с задовольнением поможем. Это ж наша агульная справа, давайте. И мы, практично вся оппозиция пошла працаваць эту комиссию. Мы подрыхтовали текст, подрыхтовали декларацию, и было доўгае змаганне. Это было у ліпені 90-го года. Фактично нам удалося на 90% зрабіць той тэкст, які мы хацелі. Ён нас не задавальняў, але ў цэлым гэта была добрая аснова для дэкларацыі. Глядзіце, да? Гэта ад 27 ліпеня і да 25 жніўня. Я так разумею, што вы ж не спалі ў шапку, вы таксама працавалі, бо немагчыма было за той прамежак часу, які адбыўся пасля 25 жніўня, проста так з наскоку зрабіць столькі законаў. А ваша фракцыя прапанавала менавіта там безліч проста законаў пра гэта. Я так разумею, што вы рыхтаваліся да гэтага. Але як, ці адбылося б тое, што адбылося, каб не пуч у Маскве? Магло быць усяляк. Проста, напэўна, зацягнуўся б час і магло быць трохі па-другому. Але адразу пасля 27 ліпеня, калі мы прынялі дэкларацыю аб суверэнітэце, мы пачалі рыхтавацца. У першую чаргу пачалі рыхтаваць законы. Мы больш 40 законаў падрыхтавалі. І не толькі там эканамічная канцэпцыя, але аб банкаўскай справе. Аб усім это ўсё было падрыхтована нами. Мы давалі, а Чарнобыльская зона таксама давалі нам меркаванне. Те нашыя законы, камуністы іх заразалі, але яны не маглі нікуды дзецца. Яны тады вымушаны былі самі ствараць свае праекты законаў. На аснове нашых, бо куды ж яны? І ў барацьбе, у дыскусіях, як правіла, мы перамагалі. І таму законы, нейка яны не былі настолькі ідэальнымі, таму што камуністы там многае папсавалі, але ў цэлым это праходзіла наша канцэпцыя. Закон пра мову, гэта ўжо як бы было дасягненне. Так, і таму мы мелі ўжо шмат законаў, якія, так сказаць, давалі магчымасць існаваць незалежнай дзяржаве. У гэты перыяд пачаўся так званы новаагароўскі працэс. Новаагарова — это там такое пад Масквой ёсць месца, дзе Горбачоў збіраўся, гаварыў там з рознымі прадстаўнікамі рэспублікі, і яны хацелі заключыць вось это новае пагадненне аб новым Савецкім Саюзе.
На чале з прэзідэнтам, можа, тады ж увялі стары якраз і ён ужо пасаду. тады умацоўваў сваю прэзідэнцкую ўладу моцна, ўсё, тут Ельцин аказаўся на сваім месцы, ён вышэй усіх, все зразумела. Значит, што гэта быў за новы Савецкі Саюз? Ён быў яшчэ горшы, чым стары. Значит, яны прысылалі нам дакументы, мы іх абмяркоўвалі ў Верховным Савеце з вялікай крытыкай, там па ўсім было дрэнна, і па Чарнобылю, і па ўсім. І мы пасылалі сваю дэлегацыю ўжо ў 91 годзе, сваю, гэта значыць Народного фронта, дэпутатаў. Вось, там і Гайдар, там усе там вялікая ішла такая, дыскусія, як выйсці з гэтага становішча. Я думаю, што калі пачалі прымаць гэтыя пагадненні ў Верховным Савеце, не ўдалося б з першага разу. Вельмі шмат было супярэчнасцей, у тым ліку і з нашага боку, нават афіцыйна. Вот. І азіяцкія там рэспублікі, і Каўказ, і ўсё. Так што Гарбачоў это рыхтаваў, але каб сказаць, што ўсё было б гладка, сумняваюся. Хаця вельмі падазрона было для нас, бо калі б это прынялі, то, конечно, мы б трапілі зноў такую яму, у якой было б змагацца цяжка. Але нават калі б мы трапілі вот у такую яму, сітуацыя ў Савецкім Саюзе ўжо была такая, што ён ужо дыхаў на ладан. Ужо не было той улады, таго адзінства. Было шмат супярэчнасцяў, шмат прэтэнзій з розных груп улады, і з Ельцина, і ўсё. Таму гэта ўсё роўна доўга не пратрывала б. І это вот адказ на ваше пытанне, што калі б не здарыўся путч, то ўсё роўна мы былі гатовы для гэтага. І проста прайшло б трохі больш часу. Прайшло болей часу, пайшло б это, можа, трошкі, па-другому. Хто яго ведае, можа, для нас было б лепей гэта. Невядома, але ясна, што яны ўжо не ўтрымаліся. Савецкі Саюз ужо не ўтрымаўся. Вось, таму што з кожным годам расло ўсведамленне неабходнасці свабоды не толькі вот у балтыйскіх у нас, там, у Украіне, але і на Каўказе, і нават у Сярэдняй Азіі. Вот. Таму гэта ўсё роўна Савецкі Саюз быў ужо, як кажуць, на зыходзе. А атрымалася так, як атрымалася. Камуністы зрабілі абсалютна дурацкую такую справу. Яны вырашылі на аснове вось гэтых старых уяўленняў, амаль сталінскіх, аб камунізме, зрабіць путч, арыштаваць Гарбачова, там, Ельцина, ўсіх, і, так сказаць, паказаць, як трэба будаваць камунізм. Магчыма, каб яны гэта спрабавалі зрабіць, не ведаю, 87-м, 88-м, можа, яшчэ б што і атрымалася. А пасля вось гэтага з'езду дэпутатаў СССР, калі людзі пачулі зусім іншае. Я вам скажу, што яны маглі зрабіць. Калі б гэтыя людзі, там жа людзі, як кажуць, выхаваныя не на малаку, а на крыві. Калі б сярод іх быў бы лідар моцны, і калі б яны пачалі б дзейнічаць рашуча, яны маглі пусціць вялікую кроў і сапраўды знішчыць Ельцина, і Гарбачова, і ўзяць уладу, і некалькі гадоў былі рэпрэсіі, яны пратрымаліся б нейкі час. Вось. Але потым усё роўна ў іх нейкіх перспектыў, не эканамічных ніякіх. Это поўная авантура была. Это была поўная авантура. Вот. І тым больш, што ў аснове гэтага путча аказаліся абсалютна нікчэмныя людзі. Такі Янаеў з дрыжачымі рукамі, Пуга, які не ўмеў ацаніць абстаноўку і ўзяў застрэліўся. Вось цікава, хто за імі стаяў? КГБ. Не, безумоўна, КГБ. А хто менавіта? Просто тут такое ёсць рознае меркаванне, хутчэй за ўсё Прымакоў. Это ўсё такія, у сэнсе, яны для КГБ это такія, моцныя палітыкі, кгбіскія былі. Яны праводзілі сваю палітыку і Кручкоў, і Прымакоў па поводу дезінтэграцыі Савецкага Саюза. КГБ паставіў задачу прыйсці да ўлады. Таму што ўлада была ў камуністаў, а КГБ выканаўцы былі. І вот яны абкружылі Ельцина, за дэмакратыю пачалі гаварыць. І генерал Каржакоў кнігу напісаў, як яны там за дэмакратію змагаліся. Это ўсё габ'ё акружыла Ельцина, патакала яму, заняла ключавыя пазіцыі, прапіхнула свайго нікому невядомага чалавека пад назвай Пуцін.
Потому І что ГБшная шестерка он не фактично. лидер никто. Эта корпорация вырашила, что этого парня вот надо поставить, а потом посмотрим. Вот. И потом у выніку оказалось, что зрабілі его премьер-министром, а по закону, по Конституции, когда заходит президент, премьер-министр робится президентом. Так. И Ельцина отправили, кажуть, аккуратненько его наполохали, отправили в отставку. Ну, он не пошел бы, они его знищили просто. Ельцин это разумел. Просто забили б. И сказали, сам умер от передозировки алкоголя. Там, Ну, ці што-небудзь яшчэ, так. Вот. Таму яны зрабілі вось такую справу, привели Путина, ну и по сегодняшний день этот товарищ действует. Так вот, наконт того, какие силы там стояли, вот гэтые силы там и стояли. И яны фактично КГБ привели до улады. 2000 год Камітэт дзяржбяспекі ФСБ стала абсалютнай уладай у Расіі. І, дарэчы, такімі ж спосабамі, якімі звычайна. Памятаеце, да, вось гэтыя ўзрывы дамоў, якія адназначна былі арганізаваны. Так. Это страшная арганізацыя. Яна не абцяжарана ніякімі ні законамі, ні маралями. Это ўсё, кажу, только для віду робіцца. І вот яны выкарысталі Ельцина. Мы выкарысталі яго. І вось тут у жніўні, калі Янаю путчаты маскоўскі пачаўся, тут трошкі у іх адбылося разбалансаванне пэўнае, таму што адчувалася, што ён не падрыхтаваны, гэты путч. Ні з войскам, нічым, не было адзінства там і ў КГБ, яны таксама рассваіліся. І ўсё это выглядала настолькі брыдка і нікчэмна, што нават камуністы на месцах не спяшаліся выявіцца. Вот толькі Малафеяў там у нас у Беларусі выказаўся так, а так яны чакалі, ну, калі ж тут нам ужо... А яны былі гатовы, но яны чакалі, бо бачылі, што там... Ну так, як яно павернецца, да, раптам. Ну і вот тут яны і прайгралі, павярнулася так, што было не ўсё супраць іх. Таму гэта такі выпадак, які практычна прывёў да упадку ўлады Гарбачова, да развалу Савецкага Саюза, паўраспаду, я так скажу, так? Вот. І вярнуўся да свайго тэзісу. Калі б мы былі да этого не гатовыя, то, конечно, мы маглі б і не мець той незалежнасці. Магло быць і так. Это прынамсі, асновы незалежнасці, вось законы, якія былі прынятыя ў верасні, у кастрычніку, да, і калі іх не было, то ўсё магло быць інакш. Уявіце сабе, як усё адбывалася. Значыцца, ў 6 гадзін раніцы 19-го Лебедзіныя озеры танцуе, так? Аб'явіў Янаеў, там усё, што вот ГКЧП появілася, ўсё. Мы приехали в Верховный Совет, там хто раней, хто пазней, адразу звязаліся там. Это ж была позачерговая сессия объявлена, так? Это был еще до сессии. Это путч, это еще никто не... Это коммунисты так само приехали в Верховный Совет. 24-го, здаецца, позачерговая сессия. Так, але я говорю про 19-е, калі пачаўся путч. Коммунисты так само приехали, мы приехали. Некоторые приехали, уже взяли с собой зубную пастку, шкарпетки, все так готовые, что у турму их посадят. И это было серьезно, потому что на чыгуначной станции, там на Таварной, зауважили цягнікі закратаваныя. Яны рыхтаваліся. А один из депутатов, такі жэбрык быў з Вулкавыска, он там казаў, вот 19-го, ну что, хлопцы, скоро мы вас пух-пух. Разумееце? І яны б зрабілі пух-пух. Вот, я в этом не сумняваюся. Но атрымалася ўсё, як атрымалася, таму што мы пачалі збіраць мітынгі хуценька, стварэння беларускай згуртавання вайскоўцаў 20 числа яно было створана. Ну, пачалі рыхтавацца таксама на выпадак збройнага, это ніхто не ведаў, але мы рыхтаваліся. Таму што мы разумелі, што альбо мы будзем, альбо не будзем. Так. Вось, збіралі мітынгі, была добрая сувязь з Ельциным, з Москвой, таму што, натуральна, это былі нашыя саюзнікі. Вот. Ну і атрымалася так, як атрымалася. Праз 3 дні гэты путч праваліўся. І вот калі путч праваліўся, некоторые коммунисты и у нас засведчили свою подтрымку. И у іх, як кажуць, нос быў у пуху.
і яны страшна перапалохаліся. Што з імі будзе? Што з імі будзе? І вот тут я вельмі настаиваў тэрмінова 23-го, каб сабраць сесію Верховного Совета. Но не атрымалася, таму што фактычна не было часу ўжо. Тады на 24-е. Это была целая праблема, таму што ніхто не хацеў, ні Дементей, ні Шушкевич. І мы праз прэзідыум сабралі прэзідыум Верховного Совета. Там быў адзін наш дэпутат, і былі прыхільнікі. І прэзідыум прыняў рашэнне аб тым, што павінна быць сесія. Вот. І на сесіі была задача наша, каб выкарыстаць момент такі, што яны былі страшна напалоханыя. Калі яны напалоханыя, мазгі не працуюць, яны не знаюць, што рабіць. Можна было прыняць все, што І заўгодна. таму, калі мы цэлую ноч рыхтавалі законы, мы 14 законаў падрыхтавалі, ось, і рашылі так, што калі мы як мы выйграем? Нас 27 чалавек. Іх 345 увесь Верховны Совет, іхная бальшыня. І мы можам выйграць толькі такім чынам, калі яны проста здадуцца, калі мы іх напалохаем, калі мы, кажуць, іх прымусім прыняць абставіны, якія ёсць, каб яны адчулі, што ім трэба выжыць. А каб яны адчулі, што ім трэба выжыць, трэба ім даць магчымасць, каб не заціснуць іх у кут. Ну так, Бо, як разумееце, пацукі ў куце, да, так, яны б кідаліся і было б правакатары горш. там давайте вот помнік Леніна, там здымем усё. Это яны разбегліся б, няма каму галасаваць. Таму вельмі асторожна трэба было праводзіць эту палітыку. І ў зале, калі мы ўвайшлі са сцягам, усё, тут адразу сходу мы просто зламалі іхную волю, ўсё. А, справа ішла вельмі цяжка. Па-першае, Шушкевич за Гарбачова быў, ён быў супраць незалежнасці. Это было вельмі цяжка. Потым, калі знялі Дементея, першая задача была зняць Дементея. Знялі. Вот тады ўжо як бы Шушкевич вёў. Хаця вось на сённяшні дзень, калі параўнаць Дементея і Шушкевіча, то хай бы лепш Дементей. Не гаварыце. Вот знялі, і ўсё. І потым доўга это, першы дзень это была вельмі моцная пазітыўная, такая пазіцыйная барацьба. Вось. І ўзнікла пытанне, што пакуль мы, што трэба нешта з камуністамі рабіць. І адначасна вялося пытанне, каб забараніць камуністычную партыю і зацвердзіць незалежнасць. Шмат было перамоў, усё, урэшце рэшт нават быў такі момент, калі Малафеев, а гэта першы сакратар ЦК быў, тады вот у тыя часы гэта быў недасягаемы. Это такі быў важны начальнік. Усе перад ім дрыжэлі. Это просто цяперашнія людзі это не зразумеюць. І вот там ён махнуў рукой, там Дементей, пашоў на трыбуну, там нешта казаць. Тут, кажуць, вся наша апазіцыя кінулася, ўсё. І, значыць, не дапусцілі, не далі яму выступіць. І гэта для іх страшэнны быў пазор, яны напалохаліся і рашылі зрабіць перапынак і правесці перамовы. І ў гэтых перамовах мы ўжо мелі больш прыхільнікаў. І ў гэтых перамовах фактычна вырашаны быў лёс кампартыі. Яны вырашылі здацца. І от тады, калі яны вырашылі здацца, тады нам прасілі, каб мы нічога не рабілі. Мы все, ребята, мы все договорились. Камуністы казалі нам, давайте. І вот этим Малафеев яны выступілі, што яны, значыць, выходзяць з КПСС. Маўляў, будзе іх свая Незалежная. Да. А мы тут паспелі даведацца, што, аказваецца, у камуністычнай партыі Беларусі яна не зарэгістраваная, нават статут не зарэгістраваны. І іх была ўлада, усім кіравала Масква, яны нават на фармальнасці не глядзелі. А тут выявіліся фармальнасці. Мы паставілі пытанне, што ўвогуле гэтую партыю трэба забараніць. Расфармаваць і забараніць. Была дыскусія. Яны былі ў прастрацыі, што рабіць. Нарэшце, ўсё-такі дамовіліся, што часова забараніць. На што часова? То вечна, разумееце? Значыць, часова забаранілі. І вот уявіце, настолькі ўсё дакладна было,
І настолькі моцны быў націск і правільны, таму што ўжо Кебіч на наш бок, Кебіч это прэм'ер-міністр быў. Я ведаю, Вось. я ж з тых Пайшоў, часоў і всім яны гэтым. апынуліся, нема куды дзівацца, і вымушаны былі прагаласаваць за забарону часовой компартыі і зрабілі. Значит, мы камуністычнымі галасамі забаранілі камуністычную партыю. От што адбылося. І тут ужо, як кажуць, трэба было толькі, як кажуць, іх дабіваць. Ну, але была вялікая небяспека, бо, разумееце, яны не ведалі, куды дзівацца. Яны не разумелі, яны не маглі дагаварыцца, ніколі пра гэта не думалі. І тут такі страх. Ельцин прыходзіць, а Ельцин ужо там забараніў компартыю. І што з імі будзе? Можа, у турму пасадзяць. І яны былі вот у такім стане, што ім трэба было кінуць нейкі выратавальны круг, каб яны прагаласавалі. Бо нават калі б галасаванне было не аднагалоснае, это было б дрэнна. Незалежнасць павінна была прынята аднагалосна. Ну і тады я выступіў перад імі, звярнуўся да іх як да землякоў, што ўсе мы беларусы. Вось на ўсходзе фармуецца новая расійская імперія ў форме дэмакратыі. Не спадзявайцеся на Ельцина. Мы павінны мець незалежнасць, таму што вакол нас будуць незалежныя дзяржавы, і калі так мы гэтага не зробім, то яны высмыкчуць нашу рабочую сілу, эканомікі, ўсё. Мы проста себе загонім у магілу. Нам трэба выкарыстаць момант для ўсей нашай нацыі, для ўсіх нас і аб'явіць незалежнасць дзяржавы. І яны адчулі, што это будзе незалежна ад Москвы, што Ельцин не будзе ўплываць, Москва астанецца збоку, і хто ім што зробіць? Разумееце, яны адчулі, што дык тут неяк можна ўратавацца. Ну і вот яны пачалі выступаць, камуністы. Забегаючы наперад, трэба сказаць, што і змаглі ўратавацца ўсё ж такі. Ну да, дык, конечно, але ж ёсць незалежнасць, дзяржава ёсць, і па сённяшні дзень што б не было. Калі б гэтага не было, то так, мы можа, не існавалі б як нацыя. Дакладна. Это вельмі важна, каб аб'явіць незалежнасць, каб была дзяржава, каб мы былі самастойныя. Вот. І адразу ж, хоць ады ўладу захавалі, але першыя гады, 91, 2, 3 школы беларускія, ўсё, і тэлебачанне быў такі беларускае, натхняльны ўсё было. час, это проста натхняльны здавалася, што час быў. ўсё, вось Вот. Ну, Москва наперадзе. потым апомнілася, конечно, вось, не хапала сілы. Нам проста не хапіла сілы. Вось, ва ўсім грамадстве. У Верховным Савеце нам это ўдалося, а ва ўсім грамадстве не хапіла сілы, часу не хапіла. Грамадства тады думала страўнікам, на жаль. Агулам. Яно яшчэ было не гатовае. На жаль, это каб яшчэ гадоў 5-7 вот такой незалежнасці, тэлебачанне, прапаганда была, школа, ўсё. Людзі зразумелі, яны былі ачмураны этой савецкай прапагандай. А яшчэ цяжкія часы былі, там не хапала тых Так, самых... чэргі за ўсім, чэргі талоны, за ўсім. купоны, і ўсё гэта І так. ўсё гэта рабіла этой номенклатуры. Яны не ўводзілі нацыянальную валюту. Москва вывозіла гэтыя грошы пустыя, скідывалі як паперу сюды, забіралі задарма нашыя тавары. Это было жахліва, а ім хоць кувалдай па галаве, нічого не разумеюць. Яны проста нічого не разумелі. Вот. І таму было вельмі цяжка з імі. Нарэшце ўсё ж такі, як там увялі гэтыя грошы зайчыкі, яны сыгралі сваю ролю паступова, так, крок хаця за крокам. адначасова тады хадзілі А войска, расійскі. уяўляеце, што яны не хацелі ствараць нацыянальнае войска. Ужо 92 год. 140 тысяч чужого войска у нас находится. Вы что, панове, вы подумайте, что вы робите, кого вы кормите? Это не наше войско, нам трэба мець нацыянальнае войско. Ім хоць молотам по голове. І тады мы што зрабілі? Мы зрабілі публічную прысягу афіцераў Так, я на памятаю, на плошчы плошчы, Незалежнасці. ўсё гэта памятаю. На коленях там стаялі все, прысягнулі. Дасюль ходзяць І кадры. яны гэта было, вымушаны конечно. былі даць задне не бачаць, таму што і вялікая колькасць афіцераў беларускіх, потым мы сцягвалі афіцераў з усяго Савецкага Саюза, былі магчымасці, я помню, з многім званіў і ў Мурманскі, ўсё генералам, каб прыязджалі. Вот. Ну і вот такая была барацьба, крок за крокам. Ну, не хапіла часу, не хапіла. Вось. Але паўтараю, незалежнасць была у 91 годзе ўзята таму, што была падгатоўленая палітычная група
дэпутаты Народнага фронта, якія мелі і сваю ідэалогію, падрыхтаваныя законапраекты і падрыхтаваныя адпаведную, кажуць, канцэпцыю і сілу, вот, і апору на людзей. Таму што, ў прынцыпе, калі ты путч пачаўся, то народ пасіўна альбо актыўна падтрымліваў нас. Пасіўна, калі ён як бы нічога не казаў, баючыся, але ён не быў не на іхным баку, не на камуністычным. Ён быў на нашым баку. Рэчы, Гарбачоў шмат для гэтага сам зарабіў, калі вось адкрыў фактычна архівы, калі людзі пачалі даведвацца праўду пра тое, што адбывалася, і нешта мянялася ў свядомасці. Так. Начамі сядзелі, чыталі газеты. Так, чэргі да шапікаў. Так, я ўсё гэта памятаю. А як все слухалі 89-м гэта паседжанне дэпутата Верховный СССР. З'езд быў дэпутатаў, да. Так у нас жа Верховны Савет БССР, ён праходзіў, і ўвесь час быў адкрыты эфір. Трансляцыя, так. Але ў 89-м, тады, калі ўпершыню пачулі, што можна ж не пагаджацца, можна ж крытыкаваць, і ўсё гэта проста... Людзі сядзелі пры тэлевізарах, нават у рабочы час, і глядзелі, і што атрымалася? Амаль цэлы год мы мелі трыбуну Верховного Совета. Увесь друг быў камуністычны. Все камуністычныя газеты. Там нас палівалі, абзывалі фашыстамі, там чым толькі што не рабілі. А мы мелі трыбуну ў Верховным Совеце. Мы выходзілі і гаварылі, што... І людзі гэта слухалі. І вось гэта зрабіла вялікую ролю, таму што вот тут вот людзі ўбачылі, што ўсё-такі... В які момант ўсё пайшло не туды? Ну, гэта ўсё пайшло тады, калі... у Расіі, як кажуць, апамяталіся, калі КГБ поўнасцю акружыла Ельцына. Вот, яны спрыялі, каб ён піў. Ён жа не мог без алкаголю. Вось. А генералы былі вакол яго. І не толькі там той Каржакоў, там Руцкі, там вся это... Вот. І яны рыхтавалі вот то, што яны правярнулі потым у 2000 годзе. Ну, у іх так, а у нас? Вот. Потым яны адразу КГБ засталося. Вось тыя ўсе людзі засталіся. І яны пачалі рыхтаваць ужо ў 93-м годзе, яны пачалі рыхтаваць сваіх людзей ва ўладзе ў Беларусі. Вот. Туды ездзіла цэлая група. Ездзіў такі Козлоў, это кагебіст, дэпутат быў наш. Ездзіў такі Грынёў з Магілёва, это кагебіст. Дарэчы, Лукашенко, як агент Валет, ён быў прызначаны сачыць за гэтым Грынёвым. Ну, цяпер мы ўсё ведаем матэрыялы. Вот. Вот это вся група, і Грынёў, і гэта Лукашенко, і гэта Козлоў, яшчэ там адзін, ездзілі ў Маскву не раз, яны спатыкаліся з гэбістамі, у Думе, з крайне там правымі, як тады лічылася, тому што ў Савецкім Саюзе было наадварот. Левыя – это былі прагрэсіўныя людзі, якія супраць Савецкага Саюза, а правыя – это кансерватары, якія за Савецкі Саюз, за Сталіна. Усё было наадварот, таму многія не разумелі, у чым справа. Вот. Так вот, яны ездзілі не адзін раз, давалі ім выступ у Думе, выступаў Лукашенко, прытым выступаў так, з антыбеларускімі такімі лозунгамі. І аднойчы, калі яны прыехалі, мы паставілі пытанне аб арышце гэтых дэпутатаў і аб узбуджэнні супраць іх крымінальнай справы. Збіраўся прэзідыум, і толькі таму, што струсіў грып, ну, то павінна быць воля, павінны быць рашучыя дзеянні. Калі ты мямля у палітыцы, ну, то ты нічого не зробіш. І тады элементарна можна было іх арыштаваць, яны парушылі Канстытуцыю, і не было б ніякого Лукашэнкі. Вось. Но это адклалі, ён яшчэ колькі разоў ездзіў, тут паявіліся, значыць, свае людзі, працягнулі ў Канстытуцыю прэзідэнцкую сістэму. Наша Канстытуцыя, якую мы рыхтавалі, яна парламентарная павінна была быць. І вот яны ўключылі туды эту прэзідэнцкую сістэму, потым стварылі там новую групу ў Верховным Савеце, які узначаліў Кебіч, прэм'ер-міністр Акебіч, высшы афіцер КГБ. Мы ўсё ведалі пра эту групу, а мы нічого не ведалі пра Кебіча. Вот это наша трошки была такая недосведчанасць. Толькі тады, калі ён напісаў мемуары, што ён стукаў кагебістам, тады мы
ўсё зразумелі. Вот. І таму, паколькі ён быў у гэтай сістэме, ГБН поўнасцю выконваў заданне Масквы. Поўнасцю выконваў. І от яны пачалі рыхтаваць вот гэты свой путч такі цераз чалавека, якога нашлі. Потым КГБ, маскоўцы, яны, як кажуць, яйкі в одну карзіну не кладуць. Яны заўсёды робяць варыянты. І таму было два варыянты: Кебіч і Лукашенко. Вот, яны ішлі як бы разам. Ну, а у сістэме, кажуць, это выбрачаны, убачылі, што на Лукашенко трэба ставіць. Вот, а Кебіч быў як ужо памагаты. І потым ён у сваіх мемуарах напісаў, што мы вместе действовали, чтобы не допустить Народный фронт. И еще неизвестно, чей уклад был весомее. Ну, вось, дарэчы, пра Беларускі народны фронт і пра той час. Я асабіста ў першым туры якраз за вас галасавала, на другі я просто не пайшла, гэта было безумоўна. Хаця, ну, такой, я ведаю шмат людзей, якіх менавіта адвярнуў ваш артыкул пра расійскі імперыялізм, які быў надрукаваны, здаецца, ў студзені 94-го. Ці не лічыце вы гэта памылкай у той час? То бок я разумею, што ў тым артыкуле было, ну, вся праўда, як бы. Але ці не заўчасны ён быў? Не, ён абавязковы быў. А абавязковы. Нічого б у нас не было, калі б не гэты артыкул. Это абавязкова. А можа, наадварот, больш бы за вас прагаласавала і не атрымалася б у іх камбінацыя? Не, ну это пропаганда, што там адвярнуў артыкул, тое самае, што Не, беларускі язык адвярнуў. Не, я ведаю тых, хто сапраўды збіраўся, а пасля прагаласаваў за Жушкевіча. Але гэта не пра гэта не прапаганду. масавая з'ява была, паслухайце. Это артыкул в асноўным насельніцтва не чытала. Это прачытала агентура. Ну, але прапаганда пра гэта казала. Так. Пачалі ты ўсё гаварыць. Это прапаганда на такім жа самым узроўні, якую вы цяпер можете пачуць. Если бы вот не беларускі язык, а так беларускі язык всех отвернул. Это придумано ГБ маскоўскім і гаворыцца пастаянна. На самай справе ўсё наадварот. Гісторыя пачатку 90-х гадоў показала, як толькі была незалежнасць, Менск 70%, вся беларуская школа, ніякого супроціву. Не, ну пра мову давайте, гэта асобная тэма. Я разумею, і гэта галоўна ў іхнай прапагандзе. Почему Поздняк потерпел поражение? Потому что выступил за белорусский язык. Вот если не за белорусский язык, это московская пропаганда. Ну, гэта так. Тое сама з гэтым артыкулам. Але я пра артыкул у якім сэнсе, да? Для мяне было б лагічна, каб вы перамаглі, і пасля, вось як праграмны такі дакумент, і краіна пайшла па іншым шляху. І я не спрачаюся з артыкулам, там сапраўды кожнае слово як ёсць, і можа яшчэ замягка, як па мне. Ситуация была ўся такая, под контролем ФСБ, под контролем Москвы. І паражэнне ўсё роўна магло быць, калі ў другі тур не прапусцілі б. Вот. Але і не было б ідэалогіі, не было б ясна, чаму это здарылася. Праўда заўсёды патрэбная, заўсёды, асабліва на паваротных этапах. Это вельмі неабходна. Потым, гэты артыкул на некаторых людзей яшчэ дзейнічае да сённяшняго дня. Яны яшчэ сёння не могуць разабрацца, калі вайна ідзе, калі цэлую нацыю украінскую хочуць. Яны, ў прынцыпе, не могуць. Яны, ў прынцыпе, не могуць, не будзем пра іх наогул. Не, это істотна. Это істотна. Таму гэта важнейшае, што трэба было зрабіць для нацыі. Это найважнейшае. А ён не сыграў рашаючую ролю ад таго, што, скажем, я не выйграў выбары. Справа не ў тым. Ситуация складывалась таким чином, могу вам сказать докладно, что калі б я проходил другі тур, то, напэўна, я меў шансы выйграць. Я это тлумачыў, чаму это было. Но яны это разумелі, таму я прайшоў другі тур, дарэчы, набраў 22%. Мы мелі сваіх, фронт меў па ўсей Беларусі ва ўсіх акругах. Мы зналі поўную інфармацыю, хто колькі набірае, дзе, як і што. Мы это ведалі ўсё. Вот. Кебіч ішоў на 4-м месцы, дарэчы. Не на 3-м, а на 4-м. Його зрабілі другім. Вот. Яму аддалі галасы. Мае забралі, амаль палову, і частку ад Шушкевіча забралі. І зрабілі. Вот. Это ўсё потым стала вядома. Таму гэтая сітуацыя паўтарылася у любым выпадку. І потым, ну, я ведаў нават тады, калі ўжо былі выбары. Калі б я перамагаў бы, і, значыцца, наўрад ці яны думалі нават не дапусціць
інаўгурацыі. Значыць, задача у мяне была проста фізічна знішчыць. Я это ведаў. І ў іх бы нічога не атрымалася б. Нічога не атрымалася б, не на таго напалі. Вот. Яны хацелі ўжо потым, калі я проста, як кажуць, стаўся таксама, але зноў жа, мне вымушаны быў міграваць проста. Вот. Таму іхная задача была такая: не дапусціць пазняка ў другі тур. Удалося. Так? Калі б у другім туры і там шансы у мне былі больше, я выйграваў бы, і я праходзіў бы, то задача была любымі спосабамі мяне знішчыць. Я это ведаў. Я гэта ведаў, таму што это, кажуць, дзіравая сістэма. Калі я быў ужо ў эміграцыі, і мы даведаліся інфармацыю з Сергеем Навумчыкам аб тым, што у Польшчы, калі мы вернемся ў Польшчу, нас павінны знішчыць. Гэту інфармацыю абнародаваў такі Ілюхін быў, пракурор, ён быў дэпутат Думы. Яго, дарэчы, забіла НКВД. Вот, таму што ён там узбудзіў справу супраць Ельцына, потым нават супраць Пуціна. З Пуцінам, як кажуць... Занесла чалавека. Да, размова кароткая. Вот. Таму яго забілі, Ілюхіна. Так вот, тады высветлілася, што яны рыхтавалі это забойство. Он аб'явіў это тады ў Думе, з трыбуны, што аднаго-двух чалавек, чтобы потом сваліць на Лукашенку і так далей. Все это я чуў, слухаў это сам, я кажу, на свае вушы все это чуў. І мы тады, мы мелі магчымасць яшчэ, пазванілі ў вельмі да кампетэнтных людзей, якія былі ў кампетэнтных органах. Адно пытанне: што рабіць? Вяртацца ў Польшчу ці не? Што рабіць? Адказ быў такі: это очень серьезно. Они больше не могли сказать ничего, разумеете. Вот. Все это провалилось. Вот. Тому то, что трэба ведаць, з кім мы маем справу. Вот. Мы маем справу з расійскім КГБ, з людзьмі, з якіх рукі ў крыві, якія мільёны людзей знішчылі. Мы ведаем, якая іхная палітыка. І гуляць з імі ў паддаўкі – это самого себе закапаць. Таму трэба было адразу біць, каб зубы выляталі. І вот гэты артыкул, у іх павыляталі зубы, яны шалелі. Вот. А это вельмі важна. Это цэлае пакаленне падняў гэты артыкул. Это вельмі важна. А сітуацыя не змянілася б. Калі б гэта было б ці не было б тое самае. Цяпер яны толькі выкарыстоўваюць гэта ў прапагандзе, што вот за язык там выступал, то это все ерунда. Это все не так было. Так як з мовай, як і са школамі, так і з гэтым. Але гэта было вельмі важна. Вот. І на сённяшні дзень, як кажуць, на 30 гадоў раней было сказано, што нас чакае, калі мы не будзем гэтага разумець. Я ж так і кажу, што там все было правда. Я ў 96-м годзе быў Кіў. Можнаце паглядзець цяпер, у інтэрнэце ёсць. Я ім сказаў, што Лукашенко дастаўленік Масквы, ён будзе выконваць усё, што будзе указаць Масква. Яны ўтвораць супольныя ўзброеныя сілы, яны будуць праводзіць супольныя манёўры ў Беларусі, і яны нападуць на Украіну з Беларусі. Все это было сказано. И так. Это было сказано в 96-м году. Не тому, что я пророк там, ці что. Тут ничего, тут ніякої містики нема. Все зрозуміло. Абсолютно ніякої містики. Тут просто треба аналіз, логіка. Аналіз, логіка, ведаць історію, ведаць, з ким ми маємо справу, ведаць їхню політику. Не треба нічого гадаць. Усё зразумело. Яны прийшли до влади не тому, каб Росію падымаць і рабіць яе вялікай этой самой. Каб була ўлада. Нічого подобного. Яны прийшли до влади, Росія кіруе якіх-небудь 1000 чалавек, якія ўсе матэрыяльныя каштоўнасці трымаюць в сваіх руках. А гэты народ, так сказать, русский, он у якасці мяса вот на фронте, у турмах сядзяць, вот, гарэлку п'юць і под плотам валяюцца. Вот і ўсё. Все так, але все равно, на мой погляд, каб гэты артыкул з'явіўся дзе-нибудь там, не ведаю, 10 ліпеня, падчас, і каб там была яшчэ інфармацыя. Тут можна спрачацца. Не спрачацца тут не можна, тут усё ясна. Просто... Давайте крыху пазней, вернемся да падзей 96-го года, да той вясны нашай мінскай. Я гэта ўсё памятаю, як гэта адбывалася. Я была на ўсіх гэтых акцыях. І я памятаю якраз імпічмент, які быў аб'яўлены Лукашэнку. І тых людзей, якія ўпершыню... Ён не быў аб'яўлены. Прынамсі, які
збіраліся аб'явіць, да, сабралі патрэбную колькасць, але так і не. І я была тады на плошчы днём і ноччу, і калі б выйшаў Шарэцкі і сказаў, што ну типа мы дамовіліся, ўсё, разыходзьцеся, да? Ага. Гэта было такое расчараванне, такое ўсё, і вось я прызнаюся, што з таго часу у мяне, як кажуць, на вас зуб. Бо тады нам патрэбны быў лідар, тады патрэбны быў чалавек вашага ўзроўню, які б сказаў: людзі, наша незалежнасць пад пагрозай, мы нікуды не разыходзімся, мы як бы даём. Таму вось чаму? Бо я памятаю, як вы вярнуліся, вось з'ехалі, пасля вярнуліся вось на шлях, да, і гэта было такое: клас. І вы все чакалі таго, што ну вось зараз Зенон Станіславович прыедзе, і мы все зробім як трэба, не будзе таго Лукашэнкі, не будзе нічога. Што замінала? Ситуация была уже другая. На мяжы быў асабісты загад Лукашэнкі. Это я знаю дакладна з вуснаў чалавека, які гаварыў з палкоўнікам пагранічных войск. Ну можна ж было Дакладна, значыць, мяжу нічога неяк не можна абмінуць. было. Пры перасячэнні граніцы стварыць, кажуць, калі у выпадку непадпарадкавання страляць на паражэнне. Яны гэта зрабілі. Вы не разумееце, напэўна, з кім вы маеце справу. Вельмі добра разумею. Яны не на малаку выхаваныя. Вы паглядзіце на этого Лукашэнку, сколькі ён людзей на той свет адправіў. А зрыў у метро. Я вельмі добра ўсё разумею. Вы што? Так, ну давайте ж рэальна глядзець на рэчы, што за людзі перад намі, на што яны здольныя. Вы паглядзіце, што адбываецца 5 гадоў. Кожны дзень хапаюць людзей, кідаюць у турмы за нішто. За нішто, они там паміраюць. Іх абзываюць тэрарыстамі і так далей. З кім вы маеце справу? Вы ж глядзіце рэальна, адкрыйце вочы. Но мне іх не трэба адкрываць, яны ў мяне заўсёды расплюшчаныя. Тут, пасля таго, калі я прыехаў у красавіку, і калі цэлая каманда ОМОНа там жа было акружаны сядзібамі, все, ну і не ўдалося. Просто не ўдалося, мне Бог бярог. Вот, і я многія рэчы ведаў, як ад іх, як кажуць. Я 8 дзён яшчэ быў у Менску, не мог выехаць. Па ўсіх дарог усюды стаялі пасты. А Лукашенко выклікаў старшыню КДБ, там усіх разнёс іх, што ўпусцілі пазняка. Вот. Іх была задача, но не ўдалося. Не ўдалося ім это зрабіць. Вот. Таму тады, калі б я, скажем, папробаваў перасячы мяжу, мне просто забілі б і все. И таки был рассказ вусный Лукашенко. Вусный. А вусный я ничего не знаю. А я этого не говорил. Разумеете, ну, он заўсёды так кажа, так что тут... Тому я-то все ведаў. Шмат што вядома, таму што, паслухайце... А не было такога жадання, не было памкнення вось у той час, калі ўсё адбывалася? Я разумею, што з аднаго боку... У той час я накіраваў адкрыты ліст Верховному Совету 13-го скликання. Этот лист зачитали з трибуни. Я там, ён надрукаваны, да рэчы. Так я ведаю. Там дакладна сказано, што будзе пераварот, што будзе ўсё, што трэба рабіць. Потым, многія яшчэ, ну, я таксама пра гэта пісаў, калі адбываліся выбары у 13-й Верховны Совет, яны заблокировали ўвесь фронт. Прайшоў я, Беленькі, Голубеў і Грушавы. Там шмат чаго рабілася, я гэта таксама памятаю. Я гэта таксама памятаю. Няхай так, зразумела, ўжо законы не дзейнічае. І вот тады, калі ўжо пачаўся гэты 13-й Верховны Совет, і я яшчэ быў у Беларусі, я спатыкаўся з Калякіним. Ну, не специально, выпадкова, але у нас была гаворка, а іх была галоўная фракція камуністаў. Я кажу, паслухайце, вы ж бачыце, што это чалавек, якому не мае значэння, хто вы, камуністы, не камуністы, БНФаўцы ці што, ён вас знішчыць усіх. Вы это разумееце? Ён кажа, да, мы это понимаем. Вот, таму у вас ёсць магчымасць, вы цяпер фракцыя, вас падтрымліваюць усё, паспрабуйце собрать галасы на імпічмент. 70 галасоў трэба. І ён кажа, это ідея. І яны сабралі.
Так, а Ну, каб- пасля Лукашенко пачаў працаваць і вельмі добра, Да. дарэчы, як ён умеў. Ну, яны сабралі. А што вынік быў такі, Шарэцкі ўсё згадзіў і Ціхіня. Так, Два так. чалавекі, якія завалілі это ўсё. Ну, я хочу сказаць, што зноў жа да, пра зуб той же самы Ганчар, які мог проста пасля рэферэндуму сказаць, што ён не прызнае, а не напярэдадні. Правда? І гэта ўсё такое было... Ну, ладно, што тут ужо мы столькі магчымасцяў. Тут такая рэч, што я у гэты вот перыяд, калі вырашалася пытанне з гэтым імпічментам, усё вісела на валаску. Дрэнна зрабіў Шарэцкі, які выйшаў на плошчу, сказаў, мы ўсё дагаварылись. Нічого не дагаварылись. Это чалавек сістэмы, номенклатуры, прыехаў там Селезнёў, прыехаў Строяў, Чарнамырдзін, у яго лапкі задрыжэлі. Такія начальнікі і яго ўважаюць. Я памятаю, як пасля Лукашенко сказаў, што вы дзеці малыя, паперку нейкую падпісалі і вырашылі, што ўсё гэта. І вот яны з імі, ну, конечно, каб быў бы я, былі б нашыя людзі, мы б гэта не дапусцілі просто. Ну, вось я пра мы гэта. ведаем, як гэта рабіць было б. Так. Але гэта немагчыма было тады. І вось сяды, значит, дамовіліся, што будуць там умоўны рэферэндум рабіць. Это ўсё глупства. Але ў той час, калі прыехаў Чарнамырдзін, Строяў і Селезнёў, у тую ноч, я павінен быў у Вашынгтоне у фондзе Карнегі рабіць даклад. І на тым дакладзе было шмат прадстаўнікоў амерыканскай палітычнай эліты, і тым ліку ўсё пасольства рускае там. Ну, не ўсё, 2 чалавекі там былі. Ось. І я у 3 гадзіны ночы пазваніў у Менск, а это ў Менску 9 было раніцы, і спытаў, як справы. Вось сказалі такія рэчы, што пры Чарнамырдзіны сёння яны дамовіліся, і тут справа дрэнна. Ну, нашы хлопцы зразумелі ўсё. Ну, так. І вот тады, калі я прыехаў на этой Карнегі, перада мной ляжыць праект Дзярждэпартамента аб падтрымцы Чарнамырдзіна, Строева, ўсё, што нашлі паразуменне. Ужо быў праект падрыхтаваны. А вы уяўляеце, каб ён пайшоў бы? Ну, так. Это ўсё, это было, назад жа не бралі. І тады я папрасіў, што я не буду рабіць даклад, дазвольце по этому пытанню. І была дыскусія, і прадстаўнік Держдэпа сказаў, мы берем назад этот тэкст і будзем мяркоўваць, як рабіць. Таму ўсё, што можна было зрабіць з майго боку, было зроблена. Прыехаць было немагчыма. Ну, мы домой-то вернемся хаця б. Думаю, што вернемся. Будзем спадзявацца менавіта на гэта. Дзякуй вам вялікі за размову, за тое, што прыйшлі.